29 ліпеня 1939 года у змрочныя часы сталіншчыны, рэпрэсію, русіфікацыі Верховны Савет БССР прыняў рашэнне аб перайменаванні горада Менск у Мінск. На халеру, а галоўнае навошта. Рашэнне было прынятае без аніякіх тлумачэнняў. Мы канал «Загляне сонца». Давайте сёння разбірацца, што за херабура адбылася з назвай беларускай сталіцы. Міша, адбей мяне на поўніцу. Менск нам вядомы мінімум 1000 гадоў, бо на момант першай узгадкі, это 1067, у кантэксце бітвы на Нямізе ён уже быў, прычым як цэнтр удзельнага княства, а не нейкі там ноунейм хутар. Мы пра гэта нават відос здымалі. Паглядзіце, калі ласка, калі яшчэ не глядзелі, і зрабіце ўсё рытуальнае кола з падпіскі, лайка і каментара, калі вам дазваляе бяспека, бо нам шмат чаго не дазваляюць алгарытмы Ютуба, і вы можаце дапамагчы іх пераадолець. Дык вось, пра што я кажу. Раней у школах так казалі на гісторыі, маўляў, Менск адмяняць, бо гандлёвыя там справы. Але гэта казачка для дзяцей, а мы тут усе сур'ёзныя жанчыны і мужчыны. Старадаўні Менск, бо Менка, рэчка дала назоў гораду, хоць зараз яна і далекавата ад сучаснай беларускай сталіцы. Там, дзе музей народнай архітэктуры ў Строчцах. Археолог Эдуард Загарульскі меркаваў, што левы рукаў Нямігі, які агінаў менскае замчышча, ад поўначы таксама меў назву Менка. Там быў нават тапонім Верхмень. Назва горада па рацэ традыцыйная гісторыя. Полацак на паласе, Віцебск на Візьбе, Слуцк на Случы. Гістарычна людзі будавалі паселішча каля ракі. Так зручна і правільна. Окей, але адкуль Менка? Адказвае наш гістарычны рэдактар Алесь. Даследчыкі звязваюць слова Менка з балскім словам, таксама Менка, малая, слабая. То бок рэчка невялічка, плыткая, неглыбокая, але вада чыстая, і таму з ёй усё норм. У Літве, скажам, ёсць рэчкі Менкас і Менкуппе. І гэта гісторыя таксама пра тое, што беларусаў нельга лічыць нейкімі там 100% славянамі. Бо яшчэ 1000 гадоў таму і больш за 1000 гадоў таму была гэта збольшага балцкамоўная прастора, пра што і сведчаць гідронімы, назвы рэкаў і азёр. Проста пасля балты перанялі славянскую мову, а назвы так і засталіся на сваіх месцах. Свіслач, Лоша, Нарач, Цінёман таксама балцкія назвы. Свіслач, напрыклад, ад светлая. І давайте я скажу вам, што калі вы хочаце відос пра балтаў, і якім яны бокам да нас, ці мы да іх, пішыце, калі ласка, ў каментарах, мы абавязкова адрэагуем. Але давайте вернемся да гораду. Летапісы фіксуюць назвы, якія вы тут і цяпер бачыце на сваім экране. Паглядзіце, калі ласка. То бок ніякага і нават і блізка няма. Слова Мінск упершыню з'яўляецца ў форме Мінско ў канцылярскай кнізе на латыні, пазней, пад 1502 год. Пасля форма перакачавала ў польскую мову Мінск. У іх, дарэчы, і свой Мінск ёсць, Мінск мазавецкі. А каб адрозніваць наш ад свайго, палякі сталі казаць Мінск літэўскі. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай, дзе асабліва пад канец існавання гэтай структуры ўсё справаводства вялося па-польску, галоўным чынам, назва акурат у польскай форме трапляе ў расійскую мову. Мінск, з такім вось здаравенным, тлустым, цвёрдым знакам на канцы. То бок, маскалі разбіраліся з новадалучанымі тэрыторыямі і перапісвалі назвы. Перараблялі слепа польскую транскрыпцыю на сваю. Адсюль Слуцк, а не Слуцак, Клецк, а не Клецак, Полацк, а не Полацак, Брест, а не Берасце і гэтак далей. Расійцы перанялі гэтыя уже паланізаваныя варыянты, хоць у народнай традыцыі і Менск, і там Берасце захаваліся. Мудры беларускі народ ведаў, як казаць, і ўсё памятаваў дадоўга да гісторыкаў, філолагаў і нават Зянона Пазняка. Далей Менск аб'явілі сталіцай БНР у 1918 годзе, пасля сталіцы БССР. Адбылася беларусізацыя, і нармальным адукаваным людзям было ясна, што па-беларуску правільна Менск і толькі Менск. Да 1939 года ва ўсіх дакументаў і нават на паштовых штэмпелях было нормай пісаць па-беларуску Менск, а вось па-расейску, як і раней, Мінск. То бок, расійскі варыянт не перараблялі. Ён так і застаўся іх расійскім. Хай будзе, нам чужого не патрэбна. Але сваё напісанне было акуратна замацавана праз «Е». На тым жа пастаменце помніку Леніна на плошчы Незалежнасці яшчэ правільная назва – Менск. Дык на халеру трэба было мяняць назву.
ніякага афіцыйнага тлумачэння да гэтага часу няма. Вось гляньце скупую цытату з тагачаснай газеты. Яна выведзена на экран. Але нібыта ясна і лагічна, чаму все адбылося. На хвалі барацьбы з беларусізацыяй і расстрэлами інтэлігенцыі мову таксама вырашылі, так бы мовіць, прычасаць. То бок зрабіць больш падобнай на расійскую. Не абышлося, напэўна, не абышлося без шэфа, тагачаснага шэфа БСР Пантелеймона Панамарэнкі, які не разумеў і шчыра ненавідзеў беларускую мову, пра што і пісаў Сталіну за пару год да перайменавання Менску. Слово «подъем» заменено каким-то диким словом «уздым», образование, адукация, краски, фарбы, борец, змагар, отечественный, айчинный, от польского ойчизна, безопасность, беспечность. Отсюда органы государственной безопасности – это органы государственной беспечности. Бла! Бла! Короче, чел з Кубані ненавідзеў тое, чаго не разумеў. Нармалёвая практыка для людзей такога кшталту. Пра асабісты ўдзел Пантелеймона ў перайменаванні нам невядома, але без яго ведама, на 100% такога б не зрабілі. То бок не цяжка сабе ўявіць, што гэтых завезеных чыноўнікаў-людаедаў проста даводзіла да шалу ўсё нерасійскае, ўсё, што адрозніваецца. Здаецца, у пазнейшыя савецкія гады пра Менск проста забылі. Горад з такой назвай застаўся хіба ў старой прэсе 1920-х на паштовых штэмпелях, у лістах, а яшчэ, як варыянт, на базарных вагах завода «Ударнік». Такія шмат у каго былі, бо ў гаспадарцы прыдасца. І там мелася чыгунная частка з адлітым у метале словам «Менск». Дарэчы, да гэтага часу такія можна набыць у Мінску ці на тэрыторыі Беларусі. 1991 год. Трэба было вырашаць кучу важных праблемаў і рэчаў. Пад якім сцягам і гербам жыць? За што жыць? Для чаго жыць? А яшчэ дзе жыць? Прынамсі, дзе жыць жыхарам сталіцы? У Мінску ці ў Менску? 5 верасня таго самага 1991 году было прынята рашэнне Мінскага гарадскога савету народных дэпутатаў пад нумарам 167. Амаль 1067, як год першай узгадкі горада, што вельмі сімвалічна. Згодна гэтаму пастанаўленню, рашэнню ВС БССР трэба было разгледзець пытанне вяртання гораду гістарычнай назвы. Тады БНФ на чале з Пазняком даціснуў галоўнае пытанне. Назва краіны, бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня. А вось пытанне з Менскам выклікала шырокія дыскусіі і неяк слаба прайшло. Хаця Пазняк прыводзіў цалкам лагічныя аргументы. Галоўныя яго тэзы наступныя. Першае. Калі мы кажам пра горад з амаль 1000-гадовай гісторыі, то чаму не вярнуць першасную назву замест позняй і нехарактэрнай для нашай беларускай мовы? Другое. Калі кажуць пра перайменаванне 1939 году, то гэта была ж сталіншчына. За Мінск галасавалі моўчкі, адзінагалосна, тыпа усе паднялі ручкі і ўсё ок. Як і за прызначэнне якога-небудзь людаеда Цанавы камісарам унутраных справаў нашай рэспублікі. То бок, не народ, ці яго легітымныя прадстаўнікі мянялі тую назву. Трэцяе, урэшце, калі кажуць, што перайменаванне гэта мера горада, а шыльды, дакументы і гэтак далей трэба будзе мяняць, і гэта вялікія бабкі, ўсё гэта трындзёж. Бо калі рэнеймінгам займаліся бальшавікі, яны наогул ні ў кога не пыталіся і не звяралі свае бюджэты. Іхнія перайменаванні былі вельмі яскравымі. Набережныя Челны сталі Брэжневым, Рыбінск стал Антроповым, Екатеринбург Свердловском, Петербург стаў Ленінградам. Нейкія безумныя рэчы, але нават расіянам было ясна, што трэба ўсё адкатваць назад. А пра дарагавізну, так бы мовіць, дык усе шыльды і паперкі часам старэюць і іх замяняюць. Таму галоўнае прыняць рашэнне, а шыльды і дакументы можна паступова пераводзіць на правільную назву па меры іх ізноса. Але не спрацавала з Менскам. На жаль, для кворуму, каб гэтае пытанне вынеслі на галасаванне, трэба было сабраць 174 за, але было толькі 129, што, дарэчы, таксама немала. Прадстаўнікі БНФ і без таго былі шчаслівыя, што ўдалося вярнуць сцяг і герб. Таму Менск пакінулі, відаць, на нейкую перспектыву. Маўляў, і народ, і яго дэпутаты з часам даспеюць. Менск, як брэнд горада, дарэчы, на пачатку 90-х нармальна так прамаваўся на той жа сувенірнай прадукцыі, розных вымпелах і ўсё такое ў спалучэнні з БЧБ сцягам. Але ўжо вельмі хутка стала зусім не да таго. У гады развітога, так бы мовіць, лукашызму склалася такая бінарная сітуацыя. Ёсць Менск,
у песнях, у той старой газете «Наша Ніва» на паперы, на радыё «Свабода» і гэтак далей. А ёсць Мінск, афіцыйны, савецкі, халодны і шэры. Як у НРМ, у песні НРМ «Мінск-Менск». Мы живем адначасова ў двух гарадах. Подвоение особы разрывае нам дах. Мы живем одночасово у двух городах. Подвоение особы зрывае нам дах. Карацей, нармальная беларуская шиза. Две мовы, два сцягі, два гербы, две сталіцы, две культуры, два варыянты гісторыі, два геапалітычныя вектары, а пасля ўжо нават две партыі БНФ, два прэзідэнты і два байпола. Было б класна, каб у беларусаў усё ж мелася адкрэсленая пазіцыя па пытанні назвы сваёй сталіцы – Менску. Да чаго вядзе абыякавасць у падобных пытаннях, мы як бы бачым тут і цяпер па навінах. Усё гэта важна, таму ты ж самыя нашы суседзі літоўцы будуць заўжды казаць Вільнюс, бо ў іх так прынята, і яны за гэта будуць грызціся насмерць. І ў гэтым яны вельмі і вельмі крутыя. Думаю, трэба вучыцца быць прынцыповымі ў такіх рэчах. Дзякуй вам вялікі за прагляд. Яшчэ больш дзякуй за лайкі, каментары і падпіскі. Мы канал загляне сонцам. Давайце беларусець разам.